Евангелие паводле Марка. Калі Езус уваскрос раніцай у першы дзень тыдня, ён з'явіўся найперш Марыі Магдалене, з якой ён выгнаў 7 злых духаў. Яна пайшла і расказала тым, хто быў з ім, якія смуткавалі і плакалі. А яны, хоць і пачулі, што ён жывы і што яна яго бачыла, не паверылі. Пасля гэтага Езус з'явіўся ў іншай постаці 2 з іх, якія ішлі ў вёску. Тыя вярнуліся і абвясцілі астатнім, але ім таксама не паверылі. Нарэшце з'явіўся 11, калі яны былі за сталом, і папракнуў іх за бязвер'е і жорсткасць сэрца, бо не паверылі тым, хто бачыў яго ўваскрослага. Ён сказаў ім: «Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелле ўсякаму стварэнню.